Вітаночки, Мінське монтажне хасло на сувязі. Сьогодні у нас знову огляд расходного матеріалу. А в гэты раз гэта пляцовочки под стяжечку. Так само подгон от знакомитого хлопца. Что за производитель? А почитайте сами. Давайте их распакуем и поглядим, як яны выглядаюць. Нічого собі. Треба взяти ножниці. Як яны выглядаюць. О! Пляцовочка, якая мусіць стыкавацца з другой пляцовачкой. Як то працуе? О! Здаецца, павінна быць вельмі добра, калі падыходзіш трасай, як мы, вось так да шчыту, каб яны былі шчыльненька. Звычайна мы карыстаемся другімі пляцовачкамі другога вытворцы. А зараз вырашылі паспрабаваць вось гэтымі. Паглядзім, як яна будзе страляцца і як яна будзе трымаць кабель. Let's go! Паспрабуем. Ну, пристреліться. Неблаго. Тримається. Може і добре. Зараз наб'ю останнє. 4. 5. 5. 6. 7. Развалился. Отстрел. А вы что робить, коли отстрел, а? Никто не ведает, и я не ведаю. По одной хуйне. Бахнем тут тады. Невеличкий тест, да. Мы будем подвязывать кабель. Ну, вроде. Саша вирішив дернуть. Может, все-таки надо все прибивать. Ну, так, слегонца, короче. Они расходятся, когда пристреливаешь. Вот, блять, вырвал, ну. Вырвал. Можно и назад поставить. Надо молоток. Не внушают они доверия. Но будем пробовать. А мне здається, все буде добре, бо це ж білоруська якость.
скажу. Здаецца, і нядрэнныя гэтыя пляцовачкі трымаюць кабель і нават прыгоженька, роўненька атрымліваецца трасы. Выглядаюць так, быццам бы прафесіяналы рабілі. Карацей кажучы, мы пакуль што задаволены. Няхай яны так, канешне, і быццам бы і мяккія такія дзюжа. Цвет, о. Але ўсё адно трымаюць кабель нават шасцёрку. Таксама не выгибаюць. Да? Правда, их набивать надо почаще. Ну да, трэба набіваць часцей, таму што калі будзе, як мы вось гэты промбукал набівалі, то будзе, канешне, мне здаецца, адцягваць да зямлі. Красота! Но тое, што яны злучаюцца паміж сабой, даволі такі нядрэнны варыянт. Калі яны яшчэ будуць таннейшыя за другія бренды, то, канешне, можа, іх трэба будзе не браць. Яны, канешне, крышачку вышэй за другі бренд. Не ведаю, як ЕКФ. Можа, таксама будуць крышачку. Ну, калі кажучы, яны крышачку выглядаюць так кандова, буйнаватыя, але затое, ну, мне спадабалася на іх мацаваць, таму што ось тут няма ніякай адтуліны, яна ось цэлая. У гэтым заўсёды сцяжка рызыкуе папасці не вось у гэта вось зашчовачку, а вось крышачку вышэй. Трэба перачапляць па 10 раз. Ну і галоўнае, што яны шчапляюцца адна з другім, адна з адной, і даюць магчымасць зрабіць вось такую прыгажосць. Всё, коцькі, адзё! Павітайся, ой, павітайся. Кажы, да пабачэння. Што з тымі пальчаткамі зноў? Сейчас заработаем на новые. Ну. Адпрацуем рэкламу, да? Надеюсь, будут перчатки. І трымаем пальчаткі. Всё, адзё, ніякая это не рэклама, это просто взяли пакарыстацца. Нормально. Let's go.